Салют усім. А я что, перший пришел? Ой, не перший. Нехта уже был и кветочку гэтую на столе покинул. Ух ты, кветочка. Ай, Тёма, ты что, не бачишь? Тут же написано «Не чапать». Это кто сказал? Это я сказала. Кветка? Ты умеешь говорить? Такого не бывает. Со звычайними кветками не бывае. А вось со святочно-віншавальнымі яшчэ як бывае. Спадзяюся, ты складзеш у сваім пакоі цацкі, якія раскідаў яшчэ раніцай. О, адкуль ты про цацкі ведаеш? А я яшчэ ведаю, што пасля вячэры ты посуд за сабой не прыбраў. Ай, мама прыбярэ, яна заўсёды за мной прыбірае. А яшчэ ты дзякуй сваёй матулі за смачную вячэру не сказаў. И что тут такого? Ну, забыўся, з кім не бывае. Я на калыханку спяшаўся, вось. А павіншаваць маму са святам таксама забыўся? З якім яшчэ святам? Ты нейкія глупствы гаворыш, сёння ж не 8 сакавіка. І наогул, што ты да мяне чапляешься? Сядзі сабе і маўчы. Разгаварылася тут, раскамандавалася. Добрый вечер усім. О, салют, Нестор. Наши любые матулі, віншуем вас со святом. О, ён туды ж. Нестор, ну, які зараз месяц? Кастрычнік, а не сакавік. Ну, у Тёмы вядома, 8 сакавіка мы віншуем усіх жанчын. А менавіта сёння, 14 кастрычніка, мы віншуем наших матуль. Дык сёння на самой справе свята? Яшчэ якое? Дзень маці. Ой, а я і не ведаў. І сваю маму не павіншаваў. Столькі розных спраў перарабіў, а пра галоўную забыўся. Што мне цяпер рабіць? Ну, па-першае, супакоіцца, дзень яшчэ не скончыўся, мы што-небудзь прыдумаем. Прыдумай, Нестор, калі ласка, а то я нешта расхваляваўся і ў галаву нічога не прыходзіць. Ух ты, а гэта што такое? Нейкая кветка прыгожая. Уяўляеш, яна чароўная і такая баўбатлівая, усё вучыць і вучыць. Чароўная, кажаш? Як у казках? А можа, тады ты ў яе папрасі дапамогі? А што? Гэта ідэя. Няхай для маёй матулі што-небудзь чароўнае зробіць. Послухай, кветочка, я хочу... Я не хочу. Не буду я табе дапамагаць. Чаму? Бо я з грубіянамі не сябрую. Ты мяне і сваю матулю пакрыўдзіў. Тёма, гэта праўда? Як жа так? Ну, прабач, кветочка. Я болей не буду так с тобой размаўляць. Я сам не ведаю, што на мяне найшло. І матулі сваёй я дапамагаць буду. Абяцаеш? Абяцаю. Ну, добра тады. Дапамагу табе. Я ж для таго і з'явілася сёння ў калыханцы, каб свята незвычайным зрабіць. Паважаная кветачка, калі я правільна зразумеў, Тёма можа загадаць жаданне для сваёй матулі, а вы паспрабуеце яго выканаць, так? Не паспрабую, а выканаю. Я ж кветка чароўная. Загадвай, Тёма, што б ты пажадаў сваёй матулі. Я пажадаў, каб зараз жа цацкі, якія я раскідаў, самі сабраліся. Посуд, які я пакінуў на стале, сам памыўся. Тёма, ну гэта ты можаш і павінен зрабіць сам. Прыдумай іншае жаданне. Ну, тады. Во, прыдумаў. Няхай матуля моя ніколі не хварэе і заўсёды будзе прыгожай. Якое добрае жаданне. Ты малайчына. Дакраніся да мяне, каб я яго выканала. Дзякуй, кветачка. Дарэчы, Тёма, а ты можаш павіншаваць сваю маці сам. Яна ж глядзіць калыханку? Вядома, моя мама ніводнага эфіру з маім удзелам не прапускае. Тады давай. Добра, паспрабую. Нешта я хвалююся. Дорогая матуля,
я тебя віншую со святом и хочу сказать, что вельми тебя люблю и что ты у меня самая лепшая. Цудоўна, Тёма, і я таксама віншую сваю маці, і яна ў мяне самая лепшая. Нестор, а усе лічаць, што іх матуля самая лепшая ў свеце? Вядома, бо кожны лічыць, што менавіта яго маці самая-самая. А вось мне цікава, калі з'явілася гэтае свята, ты ведаеш? Ведаем, яшчэ ў старажытнай Грэцыі. Яго праводзілі ў гонар Рэі, маці Зеўса. А зараз дзень маці святкуюць амаль ва ўсіх краінах. І ў гэты дзень дзеці дараць сваім мамам падарункі. І падарункі, і добрыя словы, таму што для кожнага самы галоўны чалавек на свеце – гэта мама. А я вось аб чым падумаў. Падарункі і добрыя словы казаць сваім матулям мы павінны не толькі ў свята, а кожны дзень. А вось гэта правільна, Тёма. А я прапаную усім матулям наш калыханачны падарунак зрабіць. Які-небудзь цікавы мультфільм паказаць. Кветачка, дапаможаш нам падабраць такі? Вядома, дапамагу. Дакранайцеся. 1, 2, 3. Шановные матулі, мы яшчэ раз віншуем вас со святом. Мы хотим пожадать вам самое галоўнае здоровье, счастья и усмешек. Памятайте, что вы у нас самые лепшие, и мы вас вельми любим. Ну а зараз самый час отпочивать. Не забудьтеся поцеловать матулік и пожадать им доброй ночи. А вы не забудьтеся загадать яшчэ одно жаданне, каб усім матулям у свеце сёння прысніліся самыя прыгожыя сны. Мы так и зробим. Дякуй, Кветочка. Усім доброй ночи и цікавых подорожаў у снах. 1, 2, 3. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за